Усім прывітання, з вами зноў Кузьміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як мы вам і абяцалі, працягнем гэта абмеркаванне з абмеркавання того, што адбываецца ў каардынацыйнай радзе, якія там навіны, ну і ўвогуле што там хто з кім ваюе. Пра гэта зараз і паговорым са спікерам каардынацыйнай рады. Адмыслова папярэдзіла, сказала кансерватар, бачыце, ледь не сказаў кансерватарка, кансерватар, і таму супраць всех гэтых фемінітываў Анжеліка Мельнікова. Вітаю, Зміцер. Трохі не так. Фемінітывы – гэта нармальная з'ява ў беларускай мове, але калі па-руску пішуць спікерка, то мяне трохі так, як лінгвіста, гэта, расчароўвае. А калі па-беларуску? Калі па-беларуску, калі ласка. О! Значит, можно сказать, спикерка координационной рады Анжелика Мельникова. Во, знайшли выйсце. Говорите по-белоруску, и будет вам счастье. Можно говорить все, что хотите. Говорите по-белоруску, так. Добро. Анжелика, давайте такое агульное пытание, покуль мы так не разогнались. Вы сами, до речи, как бы пропоновали эту тему обмерковать, написавши, вот тема такая, что отбывается у координационной раде. Давайте тогда и начнем. Что отбывается у координационной раде і ў яе чатах, потому что нарэшце такое адчуванне, что пасля пэўнай спячки восеньска-зімовай ізноўку чат прачнуўся, і там пачаліся такія сваркі, разборкі і высвятленне адносінаў працоўных і непрацоўных, что как бы такое адчуванне, что жыццё ізноўку праявілася ў координацыйнай радзе. Але ці ўсё так аптымістычна? Вот як вы ацэньваеце? Ведаеце, ўсё ж такі ў спячку упадаюць жывёлы, а не людзі. Таму ўсю восень і зіму мы працавалі. Як працавалі, так і працуем. Але зараз проста так актывізаваліся некаторыя дэлегаты, якія падымаюць такія вострыя пытанні на іх погляд. Ну і гэта таксама ёсць запыт ад грамадскасці, я бачу гэта. Але праца наша не стапарылася, мы працавалі, і адна з найвялікшых нашых навін і дасягненняў гэта тое, што дэлегацыя каардынацыйнай рады ўпершыню ў гісторыі будзе прадстаўлена ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Гэта насамрэч вельмі вялікая падзея. Я ведаю, што прадстаўнікі рэжыму вельмі шмат год і дзесяцігоддзяў хацелі там быць і рабілі шматлікія намаганні, каб там быць. Але ім там няма месца, таму што увогуле такое парламенцкая асамблея Рады Еўропы. Гэта адна з найвялікшых і самых сур'ёзных такіх арганізацый, дзе насамрэч вяршэнства закона, правоў чалавека, дэмакратыі ў прыярытэце. І сёння наша дэлегацыя, якая будзе складацца з 6 чалавек, гэта 3 асноўных дэлегата і 3 намеснікі, будуць працаваць у сесіях парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Гэта значыць, што з намі вядуць дыялог. У якім статусе яны будуць? Мы будзем без права голаса, але мы будзем удзельнічаць ва ўсіх працоўных групах. Гэта значыць, што мы можам навязваць кантакты, мы можам падымаць нашыя пытанні праблем беларусаў на самым высокім узроўні, святовым, можна сказаць. І тут важна адзначыць, што Лукашенко заўсёды кажа, ён кажа, што сапраўдная ўлада ў мяне, размаўляюць са мной і будуць весці дыялог са мной. Але ж у гэтым выпадку дыялог вядуць з намі, з прадстаўнікамі беларускага дэмакратычнага грамадства. То калі яго логіку так разглядваць, то, значыцца, улада ў нас. Я не адзін раз наведаваў Совет Европы, парламенцкую асамблею, Страсбург, выдатныя мясціны, і у тыя часы, гэта яшчэ да 20-го года, мы там перыядычна ў калідорах сутыкаліся з чалавекам, які так ледзь не паўшопутам называў сябе прадстаўніком Беларусі у парламенцкай асамблеі Совета Европы. Такі пасол такі нібыта быў. Я не ведаю, ці дастаецца пасля 20-го года там такі чалавек, але не сутыкаліся, не думаеце вот там, што будете сутыкацца з гэтым вот прадстаўніком рэжыма там?
Ну, я не ведаю, аб кім вы кажаце. У мяне няма інфармацыі аб тым, што там зараз ёсць прадстаўнікі рэжыма, але мне здаецца, што такой сітуацыі зараз няма. І адзіныя прадстаўнікі ад Беларусі, якія будуць казаць ад імені беларускага дэмакратычнага грамадства, ад імені ўсяго народа, які імкнецца менавіта да дэмакратычнай еўрапейскай Беларусі, гэта будзе дэлегацыя каардынацыйнай рады. Вось, дарэчы, адразу па ходу пытанне ад Вожыка Патрыёта. А якім чынам вызначаецца склад дэлегацыі каардынацыйнай рады ў Радзе Еўропы? Ці мяняецца ён? Ну, пра тое, мяняецца, не мяняецца, яшчэ, відаць, рана гаварыць, бо яшчэ толькі першы візіт такой будзе дэлегацыя, але ў любым выпадку як абіралі? Абіралі галасаваннем у каардынацыйнай радзе. Гэта значыць, што ад кожнай фракцыі прапанавалася выдвинуць сваіх кандыдатаў, і у нас дастаткова прадстаўленая такая дэлегацыя. У дэлегацыі атрымалася шляхам галасавання ўсяго агульнага пасяджэння я, Павел Латушка, Александра Мамаева, Павел Церашковіч, Маргарыта Ворыхава і зараз, слухайте, не памятаю, у нас 6 чалавек, выбачаюся. Ну, у любым выпадку, я читаю перыядычна, не скажу, што сяжу пастаянна ў чаце каардынацыйнай рады, але перыядычна читаю і перыядычна натыкаюся на спрэчкі такое, што а калі вы гэтае пытанне ўздымалі? А калі гэта было галасаванне? А якім чынам вот нейкае там что-то там вырашалі, каму ехаць? У гэтым разе не будзе вот по прынцыпу «а я не чуў». Не, вы ведаеце, такога быць не можа, таму што гэтае пытанне абмяркоўвалася ў дыскурсе. Гэта афіцыйны канал каардынацыйнай рады, дзе дэлегаты і дэлегаткі бачаць тыя пытанні, якія вынесены на парадак дня. Дарэчы, яшчэ адзін наш прадстаўнік, гэта Валер Мацкевіч. Выбачаюся, Валер, за тое, што я, можа, трохі перахвалявалася. Вось наш 6 чалавек, і на кожную сесію будзе ездзіць 3 чалавекі. Можна казаць аб тым, што ёсць асноўны склад. Гэта тыя, хто атрымаў найбольшую колькасць галасоў. Гэта я, Павел Латушка і Александра Мамаева, але нам хацелася б, каб была ратацыя, каб маглі людзі ездзіць і прадстаўляць інтарэсы беларусаў па сваіх напрамках. Таму, канешне, мы будзем вырашаць гэта кожны раз галасаваннем унутры нашай групы. Гэтым разам у нас ёсць ужо пацвярджэнне ад Рады Еўропы, ад парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, што мы можам ехаць усе 6 для таго, каб пазнаёміцца з працай і наладзіць кантакты. Ну што ж, тады, калі закрываць тэму вот гэтую менавіта удзелу упершыню удзелу у паседжанні парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, усё ж таки важнае пытанне для дэмсіл, для каардынацыйнай рады, можа быть, для ўвогуле дэмсупольнасці гэта падзея значная, і вы это сказали. А калі браць увогуле беларусаў, шараговых беларусаў, як у самой Беларусі, так нават і вот у дыаспарах, паедуць, і што нам скажуць простыя беларусы па абодве бакі мяжы? Глядзіце, усё ж такі праблемы беларусаў таксама падымаюцца на ўсіх узроўнях. Гэта і пытанні мабільнасці, пытанні доступа да Еўропы. Мы заўсёды кажам аб тым, што мы кажам не жалезнай заслоне. І калі мы не будзем падымаць гэтыя пытанні, то Беларусь так і застанецца Паўночнай Карэяй. Усе думаюць, што вось усе гэтыя сустрэчы, паездкі, гэта просто пацісканне рук. Але гэта не так. Я упэўненая, што калі б мы зараз не змагаліся за тое, каб беларусы аддзяляліся і не было знака гэтага роўнасці паміж беларусы і рэжым, то на сёння б ужо цывілізаваныя краіны зрабілі поўнае эмбарга, засланілі б все свае межы, і мы ўвогуле не маглі б бачыць гэтую Еўропу, не маглі б сюды прыязджаць. Мы б ператварыліся ў сапраўдную Северную Карэю. Але калі цывілізаваны свет бачыць, што беларусы не раўно рэжым, што мы хочам і падтрымліваем дэмакратычныя вартасці, каштоўнасці, то мы ўсё яшчэ можам вырашаць пытанні. Мы ўсё яшчэ можам падымаць пытанні сацыяльна вартыя таго і патрэбныя кожнаму беларусу. Усё гэта будзе выносіцца і ўжо выносіцца на ўсіх узроўнях, у нацыянальных парламентах, у дзяржаўных органах і на міжнародных пляцоўках. Асабіста вы,
все ж таки і як спікерка і просто як чалавек, як беларуска, чаго вы чакаеце ад удзелу ў гэтых пасяджэннях на парэ? Я чакаю, па-першае, як спікер КР, што мы будзем узмацняць сваю ролю на міжнароднай арэне. Мне вельмі важна, каб каардынацыйная рада мела добрую рэпутацыю сярод нашых міжнародных партнёраў. Ну і як чалавек, для мяне вельмі важна, калі я прыязджаю ў нейкую краіну, я кажу, я беларуска. І адразу я гляжу на рэакцыю, што людзі думаюць, калі раней, калі я яшчэ была студэнткай там, ці калі яшчэ працавала ў бізнесе, я прыязджала ў нейкую краіну і казала, я з Беларусі, у іх адразу была рэакцыя, Лукашенко, так? Ці там, што там, адразу, ну, першая рэакцыя гэта, гэта там, дзе у вас Лукашенко. То цяпер увогуле іншая справа. Усе на нас глядзяць другімі вачамі. Я ж гэта сама бачу. Гэта ўспрыняцце нас, беларусаў, за мяжой, як у сям'і цывілізаванай еўрапейскай сям'і. Гэта вельмі важна. Ну што ж, добра. Тут, конечно, ёсць нюансы, наколькі пытанні-то праблему ўздымаць можна і трэба, як мабільнасці, такі візавыя пытанні. Іншая справа, наколькі ўсё ж таки іх магчыма рэалізаваць, бо я чую і ад, скажем так, палітыкаў, дыпламатаў заходніх краін, якія кажуць, мы ж не супраць выдаваць болей віз, але мы не можем чыста тэхнічна, таму што не хапае консульскіх супрацоўнікаў, а Мінск не дае дазвол на пашырэнне штату. З аднаго боку, з другого боку, тая ж Польша ў адказ на адкрыццё дадатковае там памежных пераходаў кажа, не ў нашых нацыянальных інтарэсах раз, Анджэй Пачобут 2. Все. Першае пытанне для любой дзяржавы гэта пытанне бяспекі, нацыянальнай бяспекі. Гэта першае, што яны кладуць на вагі. Таму той баланс, які сёння трымаецца, я ўжо сказала папярэдне, што гэта той максімум, які мы на сённяшні дзень, улічваючы небяспечнасць абставін, можам прасіць ці дабівацца ад нашых партнёраў. Яшчэ раз паўтаруся, што калі б не было нашай працы, калі б мы не сустракаліся з палітыкамі, якія, між іншым, заўсёды змяняюцца, у іх розныя погляды на тое ці іншае пытанне, асабліва на пытанні бяспекі, то ўжо сёння мы былі б за жалезнай заслонай. Давайте да іншых пытанняў. Самае такое, ну, не самае, адно з вельмі актуальных і вострых пытанняў, гэта, ну, умоўна назовем, справа Кабанчука, ну і як працяг справа Васіля Верамейчыка. Наколькі я ведаю, мне пра гэта казаў у нядаўным нашым эфіры Вадзім Пракоп'еў, што іх фракцыя Беларусі збіраецца как бы вынесці на галасаванне і ўвогуле на слуханні у каардынацыйнай радзе гэтае пытанне. Не ведаю, здаецца, вынеслі, не вынеслі, але якія перспектывы у такога слухання, таму што вось кажуць, што нібыта зараз падчас эфіра не са мной быў эфір, Олег Нерович сказаў, што пытанне па Кабанчуку сакратарыят мусіць адкласці на невызначаны тэрмін. Вось вот якое у вас бачанне гэтай сітуацыі, што вядома, ну і ваше стаўленне як спікеркі? Я прапанавала, адразу, калі ўбачыла паведамленне ад фракцыі беларусы, я прапанавала нармальны механізм, які заўсёды існуе ў каардынацыйнай радзе. Гэта насамрэч тычыцца пытання, як яно прапісана ў статуце. І ў статуце ясна сказана, што любая фракцыя мае права вынесці любое пытанне на парадак дня. Што гэта сабою падразумевае? Што гэта фракцыя бярэ на сябе адказнасць за арганізацыю гэтых слуханняў ці гэтай прапановы. Так робяць усе нашыя дэлегаты, фракцыі і камісіі. Вось, напрыклад, кіраўнік камісіі па адукацыі і навуцы Павел Церашкович, спадар Павел, заўсёды, калі ён бярэ на сябе за нешта адказнасць, ён кажа, мы хочам арганізаваць слуханні. Калі ласка, мы з ім узгадняем час, ён прыводзіць экспертаў і задае парадак дня. Мы абмяркоўваем і праводзім слуханні. Чакайце, Анжеліка, я просто удакладнюся. Умоўна кажучы, калі я хочу правесці слуханні па нейкім пытанні, я прыходжу там у сакратарыят, да вас асабіста, там ці яшчэ якая там працэдура, умоўна кажучы, там, я не ведаю,
там Латушка устае і кажа: а я супраць, вот каб мы праводзілі слухальні по гэтым пытанні, а ў яго большасць, ну там Латушка, не Латушка, неважно хто, і все, і вот як працэдура, то есть можна заблочыць. У мяне вось ёсць статут, і я вам скажу, зараз адкажу на ўсе гэтыя пытанні. Першае, не можа просто адзін дэлегат прыйсці і сказаць я хачу. Яго павінны падтрымаць як мінімум 6 дэлегатаў каардынацыйнай рады, неважна з якіх фракцый. Тады гэтае пытанне ставіцца на парадак дня. Іншае пытанне, што другія дэлегаты і дэлегаткі могуць не падтрымаць увогуле гэта мерапрыемства і не прыйсці на такія слуханні. Можа быць і такое. Гэта нармальная справа, дарэчы, слуханні ідуць, але могуць не прыйсці на іх. Ну, канешне, бывае і такая справа, што людзі выносяць гэта на парадак дня, але няма, напрыклад, кворуму, так? Далей, якая можа быць працэдура? Калі гэтае пытанне выносіць фракцыя ад свайго імя, то яго ўжо можна ставіць на парадак дня. Але фракцыя, як я ўжо і сказала, бярэ на сябе адказнасць некаторую, каб дапамагчы там сакратарыяту, спікеру і нейкай камісіі функцыянальнай, так, якая можа быць экспертам у той ці іншай галіне, ці напрамку арганізаваць такія слуханні. Падчас гэтай арганізацыі ўжо там высвятляецца, ці гэта можна зрабіць, ці гэта не можна зрабіць, можа быць там недахоп экспертаў, можа трэба яшчэ трохі часу і так далей. Гэта праца. Я гляжу на тое, што прапануюць усё ж такі зрабіць, што адразу трэба прагаласаваць, вось фракцыя просіць, каб мы прагаласавалі за тое, каб праводзіць такія слуханні. Гэтым самым фракцыя кажа мне асабіста: Анжэліка, мы хочам, каб каардынацыйная рада вынесла рашэнне, каб праводзіць такія слуханні, а вы займайцеся далей арганізацыяй. Званіце спадару Кабанчуку, дамаўляйцеся аб тым, можна гэта рабіць, не можна, якія патрэбныя эксперты, як будзе пры гэтым, якую ролю мець, напрыклад, фракцыя Блок-Воля, альбо там профільная камісія па бяспецы і так далей. Гэта значыць, што такім чынам усім гэтым павінны будуць займацца ўсе іншыя, акрамя тых, хто падняў гэтае пытанне. Такая, як бы... Вы вот это вот агучылі ім? Я зараз вам агучваю. Я яшчэ не паспела. Ведаеце, у мяне столькі было працы з прыгатаваннем слуханняў бліжэйшых, што проста яшчэ не паспела. Вы бачыце, што я не адразу адказваю, таму што проста па-чалавечы фізічна няма часу. Але я стараюся адказваць на ўсе пытанні, таму што гэта мая першасная функцыя як спікера. Анжэліка, давайте тады просто пакрокава, каб ўсё было адпавядала і статуту, і рэгламенту, і ўсяму, што трэба, што мусіць зрабіць, умоўна кажучы, фракцыя, ну вот каб вот не ўзніклі такія ваши пытанні, што вы там прапанову вынеслі, каб я вам зрабіла. Ну, глядзіце, это не тое, каб я зрабіла, але зараз якая сітуацыя? Зараз я гляджу, што каардынацыйная рада будзе вырашаць, праводзіць гэтыя слуханні ці не. Калі б гэта рабілася праз профільную камісію, якая б абгрунтавала насамрэч, што гэта неабходна рабіць, што вось нам патрэбныя такія эксперты, што трэба правесці нейкія, можа быць, папярэднія кансультацыі, слуханні паміж нашымі структурамі, больш у закрытым фармаце, а потым у адкрытым фармаце. Тады праца пачалася б ужо адразу. Зараз людзі, якія не з'яўляюцца нават экспертамі ў нейкай сферы, яны трохі, не разумеюць увогуле, што рабіць, ці галасаваць за гэта, ці не галасаваць, як гэта робіцца, чаму, што будзе далей. Мы з гэтым разбяромся. У нас ёсць статут, і па статуце мы будзем дзейнічаць у рамах сваёй кампетэнцыі. Як каардынацыйная рада вырашыць, як прагаласуе большасць за гэтае пытанне, калі гэта было прынцыпіяльна, каб все прагаласавалі, так яно і будзе. Але што я хачу сказаць, паважаныя сябры? Тое, што зараз адбываецца, гэта ўсё спецаперацыі рэжыму. Чаму гэта адбываецца менавіта зараз? Прабачце, засталося буквально там нейкі тыдзень да так званых выбараў. Таму мы бачым, што вы ж разумееце, што ім далі каманду ФАС перад выбарамі. Вы зараз пра ўзлом Кабанчука ці пра дзеянні фракцыі беларусаў? Я кажу пра ўзлом Кабанчука і пра ўсё тое, што адбываецца, што надае больш негатыву і згушчае гэтыя фарбы над намі, як над сіламі ўвогуле. Разумееце, ўсё, што нас дыскрэдытуе, зараз іграе на руку толькі рэжыму. Ім далі каманду ФАС, вось, калі ласка, гэта апублікавалі ўсе каналы Губазіка,
Ну і зараз будзем чакаць яшчэ. Напрыклад, я нічому не буду здзіўляцца. Ну як бы што б яшчэ будзе адбывацца, я не буду здзіўляцца. Таму што гэта была нейкая спецаперацыя Губазіка, далей будзе спецаперацыя КГБ, яшчэ нешта і як бы я ўжо не здзіўлюся. Але навошта нам зараз усім гэтым займацца? Я кажу пра тое, што гэта важна. Пытанні бяспекі найважнейшыя. Я лічу, што іх трэба падымаць, але да гэтага трэба добра рыхтавацца. Калі мы зараз будзем адказваць на вось усе гэтыя пасылы, якія ідуць ад рэжыма, тым, што мы будзем адзін аднаго грызці, ну ад гэтага выйграе толькі рэжым. Што яны могуць зрабіць? Толькі гэта. Яны на нас зрабілі зараз інфармацыйную атаку, а самі ездзяць з крынжовымі нейкімі сваімі флешмобамі і марафонамі адзінства, якія прыдумала, я не ведаю, мусіць гэта прыдумала Наталья Эйсман, то ёй трэба даць награду ад беларускіх дэмакратычных сілаў. Бо крынжові я нічога не бачыла з таго, што яны прыдумалі ў сваю перадвыбарную гэтую так званую кампанію. І ўсё, што яны могуць, гэта нас дыскрэдытаваць, як гэта было ўсе гэтыя гады. А мы на гэтую удачку попадаемся. Ну тым не менш, Анжеліка, вось наш глядач пад нікам Нікіта піша: я так нічога і не зразумеў, хто ў каардынацыйнай радзе павінен вырашыць, будзе праводзіцца слуханне альбо не будзе. Вот ўсё ж таки, як вам бачыцца далейшы лёс вось гэтага зварота фракцыі беларуса? Калі ўжо выставілі на галасаванне, яны настойліва папрасілі, каб было вынесена на галасаванне само пытанне, ці патрэбныя гэтыя слуханні ці не, то зараз будзе галасаваць каардынацыйная рада. Я ж не дырэктар нейкай арганізацыі, які скажа: так, все, праводзім, будзем рабіць, бо я так лічу. Не, зараз ідзе галасаванне. Калі яны хацелі галасавання, вось яно ідзе. Будзем тады вырашаць усёй каардынацыйнай радай. Добра, зараз я папрашу зараз паставіць кароткае відэо. Гэта будзе пытанне ад каб яно не ад мяне прагучала, а прагучала ад аднаго з нашых папярэдніх гасцей эфира. Калі ласка. Вторая вещь, которую можно сделать со стороны меньшинства, это все-таки инициировать слушание. Помните, была, заметила, такая замечательная традиция даже у Второго Координационного совета, когда представители кабинета выступали, да, со своими идеями, отчетами и видением перед делегатами КС. Так вот, эта традиция прервалась. Я допускаю, что в августе 2025 года все-таки будет очень стыдно, если такие слушания не состоятся. А это ведь, собственно говоря, единственный способ затеять содержательную дискуссию с представителями кабинета относительно стратегии, союзников, места и вообще всего устройства демократических сил. Я допускаю, что и в этот раз будет попытка срыва этих слушаний. Потому что, повторяю, состоялся блок Латушко и Тихановская, и у них большинство в Координационном совете. И даже если эти слушания будут организованы, всегда есть возможность процедурно вмешаться в способ их проведения. Если у вас будет один вопрос на 3 минуты, то цена этим слушаниям будет очень небольшая. Поэтому мой ответ: Координационный совет не стал тем рычагом и не стал тем инструментом, с помощью которого можно навести порядок в демократических силах. Можно сделать реформы. Жалко, но не стал. Причины: низкая явка, большинство в Координационном совете, который принадлежит кабинету. Ну вось, карацей кажучы, пытанне найперш стаіць у тым, што ўсё ж такі наконт магчымасці правядзення слуханняў, справаздачаў чальцоў аб'яднанага пераходнага кабінета перад каардынацыйнай рады. Я бачу, што такія спрэчкі з гэтай нагоды зараз актыўна ідуць і ў чаце каардынацыйнай радзе, і ў чаце толькі рэфарматары і рэфарматаркі. Что вы скажете? Там уже спрэчкі ідуць паміж тым же самым Кныровічам, Пал Палычам, Латушкам, адзін аднаго у падманах і маніпуляцыях абвінавачваюць. Як вам бачыцца? Паважаныя сябры, давайте мы не будзем адзін аднаго абвінавачваць у нейкіх падманах і маніпуляцыях. Давайте будзем працаваць. Першае, што я пачула зараз з гэтага аўдыёзапісу спадара Вадзіма Пракоп'ева, гэта тое, што
слуханні АПК гэта адзіны інструмент, дзе мы можам вырашаць сумесныя нейкія стратэгічныя пытанні. Я, можа быць, зараз скажу, гэта вялікі сюрпрыз, але мы вырашаем гэтыя пытанні кожны дзень у нашых сумесных чатах. Напрыклад, у нас ёсць працоўная група па распрацоўцы палітыкі, стратэгіі, палітыкі ў адносінах да Украіны. Так, нашыя адносіны беларускія дэмакратычныя сілы і Украіна. Мы ў пастаянным кантакце знаходзімся з Вярхоўнай Радай Украіны, са спадаром Ігарам Кізімам. У нас вялікая група, у якой працуюць прадстаўнікі як каардынацыйнай рады, і ў яе ўвайшлі усе жадаючыя ад усіх фракцый. Гэта проста прыклад. Адзін з такіх чатаў працоўных, дзе мы насамрэч вырашаем стратэгічныя пытанні. Туды ўвайшлі прадстаўнікі ад АПК, ад офіса Святланы Ціханаўскай, ад грамадзянскай супольнасці, ад прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці нашай дыяспары, якая жыве ва ўкраіне. Таму такія пытанні стратэгічныя, яны вырашаюцца заўсёды тымі, хто пастаянна працуе. Гэта першае. Па-другое, як бы ты не зрабіў, усё роўна будзе дрэнна. Я гэта пачула зараз. Што нават калі мы арганізуем слуханні ці справаздачы, это ўсё роўна будзе дрэнна, таму што ў нас будуць падрыхтаваныя пытанні на 3 хвіліны. Але я не буду тут займацца маніпуляцыямі. Я насамрэч, взяла ж з сабой статут, і ў статуце мы чытаем пра слуханне АПК. Што? Каардынацыйная рада мае права, так, узаемадзеяння з любымі палітычнымі і грамадскімі суб'ектамі Беларусі, уключаючы пункт 1.2.2.2. Правядзення адкрытых і закрытых слуханняў аб дзейнасці структур каардынацыйнай рады, аб'яднанага пераходнага кабінета, а таксама любых іншых грамадскіх і палітычных суб'ектаў беларускага дэмакратычнага руху. Сказаць, што гэта абавязак каардынацыйнай рады ці абавязак АПК, тут не сказана. Але у нас ёсць протакол узаемадзеяння, які быў падпісаны ў жніўні 2024 года. Там сказано, што нашыя структуры будуць справаздачыцца адна перад другой цягам года. Гэта значыць, што да жніўня 2025 года справаздача аб'яднанага пераходнага кабінета будзе, у якім яна будзе фармаце, зараз вырашаецца. Гэта здымае зараз усе тыя прэтэнзіі, пытанні ці абвінавачванні, што справаздачы няма, што справаздачу как бы так спускаюць на тармазах, што згаварыліся вось каардынацыйная рада у выглядзе найперш парламенцкай большасці блока Латушкі і офіс Ціханаўскай, і таму вот это вот все как бы под канапу хаваюць. Ведаеце, я ні з кім не згаворвалася, я ўвогуле за поўную транспарэнтнасць і за адкрытасць усіх працэсаў. Я за тое, каб кожны адказваў за свае дзеянні, нават пасля таго, як, напрыклад, сышоў з нейкай пасады. Гэта маё асабістае меркаванне. Усё астатняе гэта як вырашыць каардынацыйная рада, як вырашыць нашыя структуры ў рамках нашага протакола супрацоўніцтва, і ўсё гэта будзе палягаць на нашым статуце і на протаколе ўзаемадзеяння. Такім чынам, прынамсі, я зразумеў са слова Анжэлікі і з прапісанага ў статуце, што як мінімум да жніўня 25 года такія слуханні, такая справаздача, там ці я не ведаю, кансультацыі, ці яшчэ як хочаце назавіце, але гэта павінна адбыцца, і я спадзяюся, што это будзе публічна. Справаздачы быць. Што ж, будем трымаць руку на пульсе справаздачным, сачыць за гэтым. Анжэліка, яшчэ одно пытанне, якое актыўна абмяркоўвалася пару тыдняў таму. Зараз такія водгукі яшчэ працягваюць даходзіць. Гэта пра тое, што куды патрацілі мільярды, якія былі выдаткаваныя і Еўропай, і Захадам на падтрыманне дэмакратычных сіл, на грамадзянскай супольнасці і гэтак далей. Что вы адкажаце на гэтае пытанне? Ўсё ж таки у вас зараз ёсць пэўныя магчымасці. Спікерка каардынацыйнай рады, можаце прыйсці там, адкрыць якія-нибудь дзверы ногой, грукнуць по столу і сказаць: ну-ка, справаздачся. Ёсць адказ на это пытанне? Мяне вельмі цешыць тое, што мне не трэба зараз расказваць, куды дзеліся мільёны, таму што я
да гэтай справы увогуле недатычная, і да гэтай пары, вось да гэтай ўжо гэтай кадэнцыі, можна сказаць, размеркавання ці прагназавання патрэбаў, які зараз ідзе так званы needs assessment process, я да яго не мела ніякага дачынення. Але што я хочу сказаць, што каардынацыйная рада на сёння застаецца, я так разумею, адзінай дэмакратычнай структурай протадзяржаўнай, у якой няма ніякага інстытуцыйнага фінансавання. Мы ўсе працуем як валантэры. І я не маю ніякага заробку. Што тычыцца ўвогуле гэтага працэса, калі мы робім прагнозы аб тым, якія патрэбы ёсць у беларускай дэмакратычнай грамадскай супольнасці, у арганізацыях грамадскай супольнасці па розных напрамках, то гэты працэс ідзе яшчэ з верасня. Новы працэс, у якога ёсць дэлегаваны кіраўнічы камітэт, у які я была накіраваная ад каардынацыйнай рады. Там ёсць прадстаўнік АПК, гэта Владимир Остапенко, і гэта прадстаўнік таксама ад офіса Светланы Ціхановскай. На сёння яшчэ толькі групы, тыя камісіі, якія займаюцца першасным зборам інфармацыі і працуюць над гэтым пытаннем, яны яшчэ не падрыхтавалі нават першы драфт. І я яшчэ не магу вам сказаць аўтарытэтна, якія там былі паданыя лічбы ці патрэбы і так далей. Мы зараз пачынаем проста нейкую істэрыю яшчэ на пустым месцы. Вось калі яшчэ мы не пачалі, гэтыя групы па сектарах не пачалі яшчэ пашыраныя кансультацыі, мы пачынаем казаць аб тым, што нешта там ідзе не так. Але насамрэч яшчэ нават не пачыналі гэтыя кансультацыі, і яны абавязкова пачнуцца. Вось сёння пасля эфіру у мяне будзе нарада нашага кіруючага камітэта, дзе мы будзем вырашаць, як зрабіць гэты працэс больш транспарэнтным, таму што на гэта ёсць запыт грамадскасці, так? Простыя беларусы таксама хочуць ведаць, а як там што размяркоўваецца. Гэтыя працэсы вельмі складаныя. Я маю на ўвазе вось гэтага планавання патрэбаў. І калі іх не рабіць, то аб нас, яшчэ раз скажу, все забудуцца і скажуць, беларусам увогуле нічога не патрэбна. Яны ўсе пераругаліся, і яны не намалявалі нам нават карціну таго, якія патрэбы ў іх ёсць. І вось калі мы вырашым, што пытанні бяспекі для тых людзей, якія займаюцца гэтым, і пытанні транспарэнтнасці знойдуць свой баланс, мы выйдзем з нейкім рашэннем да каардынацыйнай рады і да грамадскасці. Дайце трохі часу. Не тое, што пытанне, а такое каментар паводле, я так разумеў, тлумачэнняў Анжэлікі, як з нагоды арганізацыі правядзення слуханняў па справе Вадзіма Кабанчука, так і па справе слуханняў і справаздачы аб'яднанага пераходнага кабінета яго прадстаўнікоў перад каардынацыйнай рады. Такое меркаванне ад Міч выказвае. Пры ўсёй павазе гэта мне нагадвае, калі адпраўляюць па 10 кабінетам, каб атрымаць пячаткі, потым 10 даведак і назад. Не трэба ладзіць іспанскую забастоўку. Дзякуй за меркаванне і за каментар. Мне вельмі важна разумець, як людзі гэта бачуць збоку, так, звонку. Мы падымаем пытанне аб тым, як брацца за тую ці іншую тэму, таму што вы разумееце, што тэма бяспекі, так, і нейкі разбор сітуацыі, якая можа прывесці да нейкіх наступстваў, якія тычацца менавіта бяспекі, то гэта пытанне вельмі такое сенсітыўнае. І мы павінны да падрыхтоўкі такіх рэчаў падысці вельмі грунтоўна. І я не кажу, што мы не будзем праводзіць слуханні. Я увогуле за тое, каб разбірацца ў такіх сітуацыях, каб яны больш не паўтараліся. Таму я кажу, што ўсё будзе так, як вырашыць каардынацыйная рада. Не захацелі пайсці шляхам вось сваім правам скарыстацца, зрабіць гэта па статуце, як ён у адпаведнасці са статутам зрабіць працэдуру, пайшлі іншым шляхам. Добра, зараз каардынацыйная рада прагаласуе, і мы будзем рабіць так ці інакш. Ваши апаненты скажуць, першае, вы статут перапісалі пад сябе. Другое, что там это галасаванне, у вас большасць, яна прагаласуе так, як вось кіраўнікі, лідары фракцыі загадаюць і зарубяць гэты зварот меншасці.
Наколькі я памятаю, у нашай камісіі па змене статута прысутнічалі, па-першае, усе прадстаўнікі ўсіх фракцый. Па-другое, там было, калі я не памыляюся, сёння каля 60 правак, і добрая палова з іх была зроблена, ці трэцяя частка, ці палова, тымі, хто быў у каардынацыйнай радзе другога склікання. Гэта значыць, што статут быў не самы такі працоўны, скажам, і зразумелы для каардынацыйнай рады нават другога склікання. Таму статут быў перароблены, ці яго рэдакцыя была зроблена так, каб было проста лепш працаваць. І тыя, хто хацеў працаваць, тыя і працуюць. Нават прадстаўнікі, якія не ўвайшлі ў так званую кааліцыю большасці. Максим піша: лічу, што трэніроўка дэмакратыі ў каардынацыйнай радзе праходзіць добра. Ну, ведаеце, я з гэтай нагоды прыгадваю, там до 2020 года я, пакуль мы афіцыйна і легальна працавалі ў Беларусі, быў так званым парламенцкім журналістам, ну, прынамсі, у палату прадстаўнікоў на пасяджэнні спакойна хадзіў, быў акрэдытаваны. І неяк мы зашлі размовы пра тое, што прэсныя пасяджэнні адбываюцца ў беларускай палаце прадстаўнікоў, на што мне адзін дэпутат, зрабіўшы вялікія вочы, сказаў: вы што хочаце, чтоб у нас было как в Украине ў Верховнай Радзе? На што ему сказал: да. Ну, набліжаемся так паціху, пакуль яшчэ няма у нас магчымасці праводзіць каардынацыйную раду, каб усе дэлегаты знаходзіліся в адным памяшканні і там цягалі адзін аднаго за чубы. Ужо маем. Мы маем такую магчымасць. Я вось зараз трымаю ў руках телефон і чакаю проста адказ ад аднаго з нашых партнёраў, каб мы маглі карыстацца магчымасцю і збірацца разам тут у Варшаве, ужо офлайн, так, і першыя такія слуханні змешаныя офлайн, і можна будзе таксама падключыцца і онлайн для дэлегатаў, якія не змогуць прысутнічаць асабіста. Гэта будзе 23 студзеня. Мы правядзем слуханні аб адказнасці Лукашэнкі за злачынствы. Зараз чую таксама ў каардынацыйнай радзе шмат крытыкі аб тым, што, ведаеце, ўжо гэтую тэму столькі разоў усе мы чулі, і яго злачынствы, і адказнасць за гэтыя злачынствы, а чаму б не падняць іншыя тэмы і так далей. Я скажу так, што сёння найважнейшая для нас задача гэта дагрукацца як да беларусаў, якія сёння пакутаюць унутры Беларусі і нават не ведаюць аб тым, хто такі так званы бацька, якім яго малюе прапаганда. І другое, гэта заўсёды нагадваць нашым партнёрам аб тым, хто такі Лукашенко. Калі зараз перад так званымі выбарамі мы будзем канцэнтравацца на нашых унутраных нейкіх пытаннях, то аб нас усе забудуць. Так было ўжо з Лукашэнкам 5 разоў. Ён 5 разоў падманваў Захад і пытаўся з ім граць у гульні і выйгрываў. А мы не хочам, каб так было яшчэ раз. Мы хочам нагадаць, што ўсе 30 гадоў ва ўладзе быў злачынца і застаецца. А для беларусаў, і для моладзі, і для тых, хто не ведае, вы што думаеце, што ўсе беларусы ведаюць, што Лукашенко злачынца? Не. Па-першае, у многіх ужо затуманеныя вочы гэтай прапагандай. Па-другое, ёсць моладзь, якая яшчэ 5 гадоў таму не магла галасаваць, а сёння ўжо можа. І гэтым людзям неабходна паказаць праўду. Вы думаеце, што Лукашенко не адрэагуе на такія слуханні? Ён на іх адрэагуе. Ён скажа: вось там каардынацыйная рада, там нейкія там беглыя прыдумалі пра мяне там нейкія байкі. І добра, калі так скажа. Хай скажа. Тады тая самая моладзь і тыя самыя зацікаўленыя, яны паглядзяць на тыя даклады, якія будуць прадстаўленыя каардынацыйнай радай і нашымі спікерамі і асноўнымі дакладчыкамі. Яны паглядзяць на тое, якія злачынствы міжнародныя і у тым ліку тыя злачынствы, якія кваліфікуюцца па заканадаўстве беларускім, па крымінальным кодексе, здзяйсняў і здзяйсняе Лукашенко, як ён увесь гэты час утрымліваў уладу, і гэтая тэма адкрывае шырокі дыскурс для нашых абмеркаванняў і для дэбатаў. Што рабіць далей? Ці можа быць нацыянальны дыялог? Хто разам з Лукашенко з'яўляецца злачынцамі? Гэта вельмі шырокія тэмы. Таму прашу,
усіх дэлегатаў і дэлегатак падысці вельмі сур'ёзна да гэтага пытання, да нашага такога першага супольнага агульнага пасяджэння ў змешаным фармаце. Я спадзяюся, што ў нас будзе шмат людзей, якія будуць прысутнічаць офлайн на гэтым важным мерапрыемстве у бліжэйшы час, вось буквально літаральна на наступным тыдні. Ох, Анжеліка, подняли такую тему, наговорили столькі, такая прэтэнзія стаць новай любіміцай у беларускай прапаганды. У Азаронка, напрыклад, даць месца выдзеліць у сваіх эфірах. Не прэтэндую. Но, от вашего жадання гэта не залежыць. Так уважліва сочаць і за нашими эфірамі, і за вашими выказваннямі. Дарэчы, пра прысутнасць дэлегатаў на такіх офлайн сустрэчах. Я чытаў у чаце, як адна з дэлегатак, якая знаходіцца ў ЗША, ну, как бы выказывала такое пытанне, можа быть, задавала пытанне там, ці выказывала нават пэўную прэтэнзію, што тыя людзі, тыя дэлегаты, якія знаходяцца далёка ад Польшчы, ад Варшавы, дзе ў прынцыпе цэнтр вот каардынацыйнай рады, што няма магчымасці не тое, што вот на такое офлайн пасяджэнне прыйсці, а на якія-небудзь важныя імпрэзы, мерапрыемствы, якія ладзяцца з ініцыятывы каардынацыйнай рады, ці, скажем, узяць удзел у там дэлегацыі каардынацыйнай рады для паездкі, ну, умоўно, той же самы Страсбург, да прыкладу, што няма вот нейкіх выдаткавых на гэта сродкавых і так далей, ну і гэта абмяжоўвае яе ў правах, як мінімум, як дэлегаткі. Так, такая сітуацыя насамрэч была ў чаце, падымалася гэтае пытанне, але тут я хачу сказаць наступнае. У нас насамрэч няма ніякага інстытуцыйнага фінансавання. Я прыклала вельмі шмат высілкаў і каманда, і многія з нашай фракцыі, і з іншых фракцый для таго, каб арганізаваць такія слуханні, каб была магчымасць іх арганізоўваць у такім фармаце, хаця б змешаным. Мне б хацелася, каб усе дэлегаты і дэлегаткі мелі магчымасць прыехаць і асабіста прысутнічаць, удзельнічаць і працаваць на агульным пасяджэнні. Асабіста гэта маё жаданне, і калі б у нас атрымалася там атрымаць вось такое інстытуцыйнае фінансаванне і закласці выдаткі на такія рэчы, то, канешне, усе былі б запрошаны, калі ласка, і ўсе былі б выдаткі пакрытыя. Але у нас атрымалася знайсці донара, які можа нам пакрыць выдаткі на наземны транспарт па Еўропе і на некаторыя квіткі на пералёты, таму што там ну проста 2 дні ехаць, 3 дні лесам, 2 дня полем, калі едзеш самаходам. Таму вось так атрымалася. Ніхто не забараняе удзельнічаць. У нас прадугледжана Zoom падключэнне. Калі ласка, можна удзельнічаць у дэбатах, можна удзельнічаць у абмеркаваннях. І вось калі мы змагаемся за свае правы унутры каардынацыйнай рады, трэба не забывацца на тое, для чаго мы сюды прыйшлі. Мы прыйшлі працаваць для народа, для нашых людзей. І вось гэта наша першасная мэта. Гэта пра служэнне. Гэта валанцёрства ў першую чаргу. Калі ў Амерыцы, напрыклад, праходзіць нейкі форум там дэмакратычных сіл ці там дыяспары і так далей, ну, я не абражаюся, што мяне, напрыклад, туды не ўзялі, ці там я не магу паўдзельнічаць, таму што квіткі мне не пакрылі. Я нікога не абвінавачваю і не крытыкую, але проста хачу, каб людзі разумелі, што сёння ў гэтыя такія цяжкія часы, калі мы можам зрабіць нешта добрае, падняць тэму Беларусі, беларускага пытання, давайце будзем вырашаць менавіта гэта і сканцэнтруемся на нашай працы. Вот, дарэчы, акурат такі, пакуль вы распавядалі, мне таксама прыйшло паведамленне, прэс-рэліз пра арганізацыю каардынацыйнай рады слуханняў з нагоды злачынстваў Лукашэнкі. Да, безумоўна, вот што вельмі ўражвае, гэта месца правядзення Варшава, галоўны будынак Сената Рэспублікі Польшчы, Вейска 6. Ну, так що... А хто ж вам даслаў гэты прэс-рэліз? Вот
хто ж агенты паўсюль? Ясна. Не, ведаеце, яшчэ пакуль ідуць перамовы і яшчэ няма рашэння канчатковага, але такія перамовы ідуць. З пытанняў бяспекі мы зараз яшчэ не кажам аб месцы правядзення. Таму калі будзе ўжо адказ, но это не взлом не з мессенджера Кабанчука, гэта мне афіцыйна даслаў. Я уже разумею, хто вам даслаў, але насамрэч мне б вельмі хацелася сёння сказаць, што так яно і будзе, але я не буду, як кажуць, гнаць наперад коней. Я просто, калі будзе ў нас пацвярджэнне гэтага, я выйду з гэтай інфармацыі ў паблік. Але, канешне, праца правялася вялікая, перамовы, вяліся кансультацыі, вяліся папярэднія... Бачайце, што я пальцам паказваю, вось гэтым чалавекам правялася вялікая праца. Дзякуй. Не, ведаеце, ну, я лічу, што проста кожны робіць тое, што можа рабіць. І пакуль што я не здалася і не збіраюся здавацца. Мяне вельмі цешыць, што каля мяне обак працуюць людзі, якім таксама не ўсё роўна. І я вельмі буду радая, калі насамрэч будзе ў нас такая магчымасць збірацца ў такім месцы. Я спадзяюся, што так і будзе. І яшчэ будзе дадатковая інфармацыя. Ты першы, Зміцер, атрымаеш запрашэнне для акрэдытацыі. Дзякуй, дзякуй. Так, два пытання коротко на завяршэнне. Першае, узгаданы стратэгічны дыялог. Якія яго перспектывы з улікам змены улады ў ЗША? Прыходам Трампа да ўлады, ці будзе ўсё ж таки такая ж цікавасць з боку новай адміністрацыі да тэмы беларускай? Ведаеце, многія кажуць, што Трамп такі непрадказальны, што з ім будзе так цяжка працаваць, а я скажу, што Трамп класічны амерыканскі бізнесмен. І з такімі людзьмі працаваць даволі проста. Я такіх павядала ўжо. Я такіх насамрэч павідала. Таму што ў мяне ёсць такі досвед. І я ведаю, як працуе... Я вырашыў, хацеў падкалоць, оно, оказывается, праўда. Так, я ведаю, як працуе галава амерыканскага бізнесмена. І першае, што, канешне, ён дзеяч дзяржаўны, але што турбуе гэтых людзей, гэта, як кажуць, win-win situation. Гэта калі кожны выйграе ад нейкага праекта. Таму, калі мы хочам працаваць з амерыканскім бокам, мы павінны паказваць нейкі результат, да якога мы хочам прыйсці. Гэта нашыя затраты, ресурсы і результат. Гэта тое, што яны хочуць бачыць. І калі Трамп будзе вось такой класічнай схемы прытрымлівацца, а я думаю, што будзе, то мы знойдзем агульную мову. Канешне, у першы час я прагназую проста так асабіста, што будзе памяншэнне фінансавання, але потым усё выйдзе на нармальныя рэйкі, таму што колькі прэзідэнтаў, між іншым, не змянялася у Злучаных Штатах Амерыкі, пакуль у нас утрымлівае ўладу дыктатура Лукашенка, усё ж такі працягвалася і працягваецца падтрымка дэмакратычнай грамадзянскай супольнасці амерыканскім бокам, і дзякую ім за гэта. Ну і на завяршэнне просто цікава ваше стаўленне, ваша пазіцыя. Таксама шмат ужо тут коп'яў ужо праявілі сябе як стэндаперы, шмат хто з дэмакратычных сілаў прадстаўнікоў, спрабуючы там і мемы выдаваць, і карцінкі маляваць, і ўсё такое, ўсё з нагоды адной падзеі пашпарта Новай Беларусі. Ваше стаўленне? Ну, я думаю, што я адна з першых захачу сабе гэты пашпарт. Навошта? Ну, навошта? Таму што гэта гістарычная падзея. Насамрэч, ну... То есть за сувенір заплаціць вы гатовыя 100 евро? Ведаеце, сама вытворчасць гэтага пашпарта, гэта ўжо была вялікая падзея, і гэта быў праект, на які было таксама вельмі шмат сіл выдана, так? Я думаю, што ўсё ж такі галоўная зараз частка праекта, яна вось зараз толькі пачнецца. Гэта прызнанне гэтага пашпарта краінамі,
свету, першую чаргу гэта Еўропа. Таму гэты праект нельга зараз ужо так судзіць адразу, што вось ён ужо адбыўся ці не адбыўся, ці ён быў паспяховы ці не. Але зараз усё залежыць ад легалізацыі гэтага дакумента. І я нават заданачу на гэты праект, абы ён прадвігаўся далей. Ну я таксама за тое, каб ён прасоўваўся далей і каб вот гэтая кніжачка набывала сапраўды магчымасці не толькі ідэнтыфікатара асобы, але і давала права падарожнічаць. Але на сёння вот у той сваёй з тымі сваімі магчымасцямі, якія ёсць, вот навошта ён? Ну ёсць, прадставілі, што зрабілі кніжачку, працуйце далей. Як ён ужо будзе сябе уяўляць нешта, тады прапануйце нам яго атрымаць. Ну, гэта ўжо пытанне да арганізатараў гэтага праекта, але яшчэ раз паўтаруся, што мне здаецца, што гэта быў бы вельмі добры адказ на той выклік, які сёння існуе, калі ў нас у людзей такія праблемы з дакументамі. І насамрэч вядзецца вельмі вялікая работа, кансультацыі, праца па наданні вагі гэтаму пашпарту. І я жадаю толькі поспехаў. Калі гэта атрымаецца, ну, гэта будзе наша агульная перамога. Ну так, вот ізноў жа я просто скажу, калі гэта атрымаецца, будзем толькі дзякаваць і віншаваць гэтых людзей, просто ці не заўчасна выйшлі ўжо как бы у людзі з гэтым праектам, каб што, ну вот атрымаць яго і каб што. Ну аб гэтым ужо людзям судзіць. Зразумела. Дзякуй вялікі. Максім піша, і я зраблю такі пашпарт, я чую ад іншых людзей, што я зраблю, я лічу, што гэта мусіць быць. Ну, а чаму і не? Іншая справа, конечно, што можа быць, каб так кавалачак гісторыі сабе вот пакінуць і каб яно было як сведка, вот ўсё ж таки вялікая цена для гэта, але з улікам таго, што яно можа сапраўды стаць сапраўдным дакументам, ну можа і не. Тым не менш будзем сачыць, не Анжэліка адказная за гэты праект, можа і на жаль, бо з яе імпэтам яна можа хутчэй бы прабіла. Ты ўжо расхваліш. Дзякуй вялікі. Я просто подказываю, можа ты зараз вот далучышся да вырашэння гэтага пытання на прызнанне, прынамсі яго іншымі краінамі. Будзем усе разам працаваць. Я ж прыедзеш кажу, у парэ нам трэба. І там будешь браць усіх дэпутатаў розных краінаў, так вот, ну-ка быстренько там со сваімі пагавары, щоб прызналі наш пашпарт. Калі б усё залежала ад дэпутатаў, тым больш міжнародных арганізацый міжпарламенцкіх, то ўжо мусіць шмат пытанняў было б вырашана. Але, на жаль, гэта ўсё пытанне, унутранае пытанне бяспекі краін і нацыянальных ужо дзяржаўных органаў. Ну так, сапраўды, тут вельмі ўсё сур'ёзна і упершыню спрабуюць вырашыць такі глобальны праект, как бы прызнаць дакумент дзяржаўны, а дзяржавы няма сваёй у дадзеным выпадку, то есть не стаіць за спіной гэтага дакумента, таму сапраўды гэта вельмі складана. Ну будзем сачыць. У любым выпадку поспехаў, спадзяюся, што праца будзе працягвацца і праца на карысць беларускага грамадства, беларусаў і Беларусі, той, пра якую мы марым. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.